Добрый дзень усім добрым людзям. Вось, як звычайна, я зрабіў штрабы і паклаў падагрэў падлогі электрычны. Гэта, зразумела, у нас паддатчык. Гэта у нас балкон. Гаспадар атрымаў дазвол і праект, каб аб'яднаць балкон і гэты пакой. І вось устала пытанне тут таксама падагрэва падлогі. Але гэта бетонная пліта, і яна знізу нічым там не ацяпляецца. Вось тут вырашылі пакласці мат на 3 метры, а гэта вось што ў нас ляжыць у пакоі, у памяшканні. І паглядзіце уважліва. Падлога бетонная, яна белага колеру. І гэта не проста так, таму што майстар, які займаецца продажам і усталяваннем падагрэва падлогі, ён нам параіў, што ёсць такая адмысловая тэплавізацыйная фарба карунт, якую наносіць, і тады, вось, калі ласка, можна класці на бетонную пліту сюды мат адразу. Быццам бы яно дае нейкую такую уласлівасць, гэта пакрыццё. І вось мы набылі такую фарбашку, карунта гэтага не было, але была вось такая. Так она напісана, вось, бачыце тут? Пакрыццё тэплавізацыйнае. Наносіцца як фарба, працуе як цеплавы бар'ер. Яно наносіцца вельмі добра, яно такое не смярдзючае. За 3 слаі, правда, перад слаямі трэба 24 гадзіны, амаль сотні, каб яно высохла. Вось, паспрабуем, паглядзім. Калі гэта сапраўды такі будзе добры эфект, то чаму і не? Можна вось так на балконе зрабіць. А ў памяшканні проста фарбы было шмат, і гаспадар кажа, навошта я буду абаграваць там столь суседу знізу. Хай ён як бы і тут зрабіць гэты бар'ер цеплавы. І затое будзе вось тут у нас роўненькая падлога, без усялякіх прыступак, як на кухні атрымалася.